Что нам покажете? Я поглядел комментарии на Трубае. Подкаст пришел записывать. У меня есть инсайт. Нетрадиционный финал. Да, уже. Всем привитание. Это культурная сядзіба, сумесный подкаст Еврорадио и арт-сядзібы. У студии Алексей Сапрыкин. Павел Свердлов. И мы вырашили не церемониться сегодня. И Олесь Снег уже одразу у нас. Запросить Ты гостя. Паша так пошел, всем привитание. Просто Сегодня расследование нашей Еврорадио Скандалы, культурной интриги, сядзібы. расследования. Программа «Криминальная Беларусь. Сучасные хроники». Ну не. Сегодня, насамрэч, у нас 14-й выпуск, и мы вырашили, что кожны 14-й выпуск у нашей программы будет промежкавы и выніковы. Угу. Я не ведаю, можа мы сыдзем пасля яго на канікулы. А может не Лето, сидим? таму што, ну слухайце, ну давайте глядзець праўдзе ў вочы. Лето, у а іншае. лето скончится, и будет будзе мороз. Зіма блізка. Ну. Хаця все скончылася ўжо. Сябры, карацей, магчыма, наступны выпуск будзе, магчыма, не будзе, але гэты выпуск дакладна будзе і ёсць, таму што вы яго ўжо слухаеце. И глядите. Да, пачынаем з навінаў, як заўжды. Так, новины. У нас, конечно, есть новины, але я пропоную, Павел, нам их скамякать. И вот реально, что... Скамякать, то есть скамякать. вот так Вот так вот прям. О май гад. Вот так вот, еще в микрофон. Вот так вот. Скамячу, толькі што Это пригодится. 10 хвілінаў маёй працы, ну... Пробачьте. Ну, давайте... Мы ну, поставим что? на сайт Еврорадио гэта. Поставим. Уже стоит на сайте Еврорадио. На сайте Еврорадио все нормально. стоит, потому что... Стоят. Вот я хочу, например, почать з доўгачаканай для мяне навіны, напрыклад. Давай. Так, сёння будуць навіны не пра тое, пра што нам хочацца вам распавесці. Так. І- Вось доўгачаканы. Чаму доўгачаканы? Таму што гэтую песню я слухаў паўгады тайком, пакуль яна не выйшла. І вось яна нарэшце выйшла, і можна слухаць ужо для ўсіх в адкрытую. І Это што гэта за песня песня? гурта ЛСП «Никогда». Слухай, як тайкоў ты слухаў? Адкуль ты яе атрымаў? Ну, инсайт у меня. У меня есть инсайт в гурте ЛСП, который мне ее тайком скинул. Сказал, никому не скидывай. Я И что ты Никогда, никому не скидывал? никогда. Я никому не скидывал, не, серьезно. Ну як вот это ты утрымаўся? Ну, утрымаў, Ты я- мусіў у мяне скінуць сваім ёсць- сябрам, сябры сваім сябрам. Ну, я там, им і не так скидывал. далее. Я им давал послушать или не скидывал. Даваў паслухаць. Ну, да. А калі б хто-небудзь з іх запісаў бы ў Не, кодекі? ну такое не могу. Калі б хто-небудзь взяў бы твой телефон і паслаў бы сабе у хіпстарскі месенджер. Такого не могло отбыться. Я никому... Только с моих рук, только с моих рук. Всё. Ну що там у песні-то? Песня классная, она такая, может быть... Песня вот мне сподобалась. Во, Реально Олесю крутая песня. сподобалася, который не котируе вуголь творчасць гурта ЛСП. Я і люблю гурт спеў. ЛСП ўвогуле не кацірую, не тое, што А творчасць. вось цяпер послухай эту А песню. вот послухай. І што? Яна Яны крутая. бальзамам на старую і зраненую душу. Во, менавіта вось да, такая да, песня. Мгм. Про каханне. Все як ты любиш. Вось. Песні про каханне у ЛСП раней былі абсалютна іншыя. А зараз это такая рок-баллада такая, ну, атрымалася. Рок-балада ад ЛСП. Мы абмяркоўвалі ў адной з папярэдніх праграм з Сергеем Будкіным, здаецца, што Не, ці з... што рэп, Калмыковым. ён, ці з Калмыковым, да, што рэп з прадзюсарам Калмыковым Еўгенам, што рэп, ён ўжо не існуе сам па сабе і ў звязку з іншымі жанрамі функцыянуе. І гэта якраз такі прыклад, да, рэп-рок-калабарацыя. Сёння мяне хвалюе інфармацыя пра то, што зусім нядаўна Viber стаў беларускамоўным. Перш, што я зрабіў, пераклаў яго на беларускую мову. Затым я знайшоў, што ў маім тэлефоне ёсць беларуская мова на андроідзе. І цяпер у меня Viber па-беларуску, телефон па-беларуску, Telegram па-беларуску, Facebook па-беларуску, контакт па-беларуску. Ну, Facebook у меня давно по-беларуску, это была Так, такая давно, опция. але это круто. На телефоне это есть? Ну, паўсюль, да, это есть. Але Ну, правда, адзіна- Не, на компьютере. У Сябры, меня по-польски. Але адзіная праблема, што я паглядзеў каментары на ты Трубае, листаешь. А, так. Ну, там- эти вядомые і там комментарии. ёсць дзесятак каментараў, які пішуць, лепш бы на латынь пераклалі. Зачем? Затым гэта ж мёртвая мова. А гэта будзе Ну вот, толькі для мертвая 15 мова, это ж людзей. нагода якраз для того, каб написать заяву. По Я думаю, 29.22.
Я все, Ігор Случак навучыў мяне. Опа. Мы ему передадим Случак. гэта. Случак? А Да. он со Слуцку? Он с Гомеля. Ён з В Гомеля. Гомеле. Але Случак. Але- Случак з Не, Гомеля. ён Это звязаны канспірацыя. з- Беларускія партызаны. Случак з Гомеля. У ворага меркаванага. Што? Адкуль? Вот так. Ну дык вось, я бачу гэтыя каментары злосныя, негатыўныя, і бачу, як беларусы іншыя каментавалі таксама агрэсіўна ім, типа, вас ніхто не пытаў, мы хочам беларускую мову. Я тут напісаў такі твіт недавно і падумаў, што не трэба з імі сварыцца, трэба проста размаўляць па-беларуску, трэба несці беларушчыну ў масы і паказваць прыклад. Такім чынам, проста калі мы зайдзем у кавярню, пачнем размаўляць па-беларуску, пабачыць людзі, што мова ёсць. І ўсё. Я вось у Рызе недавно быў. Ну і я калі выязджаю з Беларусі, Мгм. увогуле імкнуся размаўляць па-ангельску, таму што тут практыкі амаль няма. Ну і дзе ты папрактыкуешся, як бы, да? Так. Вось. І ў Рызе таксама размаўляў па-ангельску, шмат хто таксама. О, і ёсць людзі же, вот асабліва якія з Расіі прыязджаюць у Рыгу, да, яны крыху застлёманыя. Типа зараз я тут па-руску пачну размаўляць. Серьезно? Ну, И там же конечно. ж, ну, Ну, у отсотков Рызе 30. шмат, але астатнія 70. Это, ну, Ну, это я понимаю немного. Ну, немного. ну, А не вот ты говорю. так думаешь, да, про іх? Вось, карацей, сэнс у тым, што вось пачынае дзяўчына размаўляць з прадавачкай у краме па-ангельску, а прадавачка і так абурна кажа: я ж вижу, вы по-русски можете говорить, что вы, типа, со мной по-русски не разговариваете. Обурылась? Обурылась, да, что вы притворяетесь? Ну, что вы придуриваетесь, что вы думаете, я русскую мову не разумеете, там, что это я. Цікаво, як яна вызначила... Ну, я, можа, гэта там купка людзей паміж сабой па-руску размаўляла, Ці тебе на твар было написано, что ты по-расійску Вот я так думаю, ці можа... Вот тут мы падыходзім да вельмі небяспечнай рысачкі, вот, якую Нелі перагрузіў, што на твары можа быць напісана, што чалавек Я говорю па-руску. по-русски. Там, ці яшчэ. Ну, калі чалавек сам сабе татуху такую сапраўды не зробіць, я думаю, што ўжо ёсць такія людзі, па-першае, па-другое, неўзабаве іх яшчэ шмат, ну, атрымаецца, да, з'явіцца. Вось, таму што часы зараз такія. Але, ну, вот факт, типа, размаўляць са мной па-руску. У Беларусі ж такі таксама ёсць. Конечно. Нават шкада. Ну, Вот але яны пішуць за ведаеш, тут каментары. таксама пытанне, як яны звяртаюцца і як просяць. Типа, вот мне недавно я вёў веселье, і да мяне по-беларуску, і да мяне падышоў хлопец, кажа, я да яго по-беларуску пачаў, он говорит: слушай, я, типа, извиняюсь, ты можешь, типа, по-русски со мной, я не очень понимаю по-белорусски. Я кажу, добра, ну, все, перешел на российскому, без проблем. Але ёсць такие, которые, что? Типа, кому по-белорусски? Да, але я хочу заверыць, што такіх Давай людзей лепш на не- лапине. Давай нормально. А давай нормально со мной. Ты можешь не вы... Ну, нормально. Только беларуская мова, это Вайбер, бачиш, что робіць? Спочатку стикеры, Ну, а теперь белорусская ну, мова. стикеры это были рекламные проекты, это Ну, же да. всем зразумела, там все это подвязано. Куплено. Да. Кто купил белорусскую мову? Макей. Теперь моя черга. Вот не придалося. Читать что на там? не, ну конечно, Что вы там? падрыхтаваліся. Есть что цікаве? Ну Ну, вот хочу, давай. до речі, вам вот такую новину Давай. прочитать. Стало вядома, якой оперой открыется 87-й сезон у Белорусским театре оперы и балета. И что же это будет за постановка? Это будет постановка оперы «Князь Игорь» российского композитора Александра Бородина. Игорь. З магучай кучкі Бородина, оперы, напісанай у сярэдзіне 19 стагоддзя. «Князь Игорь» про тое, Князя Ігора. як у 1000 гадоў таму адбывалася станаўленне ў баях з всякімі разнымі полаўцамі і печенегамі рускай дзяржавы. Открывается вот 87-й сезон в Белорусском театре оперы и балета. Причем, что важно, уже 6 разов на сцене Белорусского театра оперы и балета разные люди ставили оперу «Князь Игорь». У прыватнасці сёлетні дырыжор-пастаноўшчык, вельмі паважаны чалавек Александр Анісімаў, таксама ўжо раней ставіў оперу «Князь Игорь». То бок, это какой-то вот, ну... Проклен?
ну як не то что праклён, ну типа, ну чаму ў беларускім оперным тэатры ўвесь час мусіць ісці опера князь Ігор, я не разумею. Ну 87, там я не ведаю, ну палову дакладна з гэтых гадоў, з гэтых сезонаў опера князь Ігор была ў рэпертуары. Там яшчэ цікавая гісторыя, што Анісімаў сам распавядае, што ён ставіў у розных тэатрах з рознымі фіналамі. У адным месцы быў аптымістычны фінал, як звычайна. Там у оперы Ігор вяртаецца дадому, Яраслаўна там плача Яраслаўна. Плача, пасля слёзкі высыхаюць, бачыць Ігора, все свята. Вось. Такі галівудскі хэпі-энд. А быў трывожна-трагічны фінал таксама. Што яна плача? Яна плача і памірае. Яна не. Не, ну яна ж... Ну что ты ну, кажешь? Я, ты вообще слово о полку Игореве ты читал? Хлопче? Конечно. Повесть минулых... с Фейсбуком по-польску. А повесть минулых часов. Ну, у меня нема по-беларуску, не машым. Ну, натуральна. Дык вось, карацей, сёння яны абяцаюць зрабіць нетрадыцыйны фінал. Нетрадыцыйны? Так і напісана на сайце. Князя Ігора чакае не Ярослаўна, а Ярослав. Ярослав, ведаеце, што калі оперны, вот это богемный свет, да, і слово нетрадыцыйны, і фінал, и все, короче, я насторожился. Слухай, я, может, нават схожу на эту оперу. Ну, я ни в один раз в житті не был на опере. Серьезно. Ну, интрига. Але сутнасць нетрадыцыйнасці ўсё ж таки ў тым, што раней там адкрылі нейкія партытуры новыя, ну, там арыгінальныя, і вось раней у такім выглядзе просто не ставілі. А цяпер вот паставіць у новым выглядзе. Ну, вось у мяне пытанне такое, канешне, чаму князь Ігор 6-й раз, там, у 7-му, що, да. Может... Чому так? План такі. План? Які? План барабан? У нас планаванне. І зноў жа, у адной з папярэдніх падкастаў мы тут казалі, што ўсіх у гэтым годзе нешта падзатрахалі Манюшкам. Да, ну, типа 200 гадоў з дня нараджэння Станіслава Манюшкі. І там мерапрыемствы. І што мы маем, князь Ігор? Да, ну, вот князь Ігор. Князь? Калі ласка. Баланс. Да? Вот вам Манюшка. Але давайте князя вот Игоря покинем. Александр Бородин, композитор и химик, хороший мужик. З Москвы. Ці з Питера, не ведаю, адкуль. Ну, з могучай кучкі. Калі там было можна тусавацца. З той самай. Слухайте, ну, відавочна, што опера, як самы кансерватыўны від мастацтва і тэатра ўвогуле, все ж таки пакуль не можа сабе дазволіць, хоць і там нетрадыцыйная канцоўка, але давайте мы, князь Ігор у нас ёсць, і мы вось пакінем адтуліну оазіс, класікі, да, і такой правільна. Хай будзе. Сёння мы будем размаўляць пра лета, пра ностальжы, як мы раней праводзілі лета. Як мы раім праводзіць лета, напэўна. Ага. Ну, это ўжо месяц прайшоў, ўжо канец чэрвеня зараз. Як вы правялі гэты месяц? Ну, ўжо. Ну, конечно, слухайте, потому что мы паспелі зрабіць? Паплавіцца ў горадзе за... Прекрасна прайшоў чэрвень. Я плаваў. Я таксама паспеў. Але давайте я прапаную празмаўляць пра то, як у нас праходзілі лета наши у дзяцінстве, бо я ведаю, што Павел бабулі возілі. Мяне таксама. Окей, мне таксама, это ўсіх. Гэта мы не здзімніку. Не падабалася? Падабалася, вообще шалёна падабалася. Я там, правда, не ведаю, як пару разоў не загінуў. Там, типа, падаў з моста один раз, ледзь ухапіўся за там... За парапет? Ну, торчала это бервяно нейкае з моста. Я за яго там ухапіўся. На ровары ездзілі мы там, просто... Мне таксама, я ездзіў у Гомель да бабулі, і сестра моя там і жыве цяпер, і на лецішча, СОЖ, але Алесь хоча, каб мы паразмаўлялі не пра гэта. А пра што? Ён хоча, як вот... Та я ўсё ведаю, што Павел быў важатым. Ведаю, што Алексей ездзіў на розныя геакфакаўскія тусовкі. У мяне таксама ёсць што распавесці. Вось пра гэта паразмаўляем. Ну, асноўная ж праблема у чым зараз? У тым, што і зараз, і раней. Да, у тым, што раней у нас было шмат часу, але не было грошай. Ну, типа, можно было 3 дні ехаць у Пітер, там, аўтастопам, да, ну, или там просто поехать до сяброў под Полоцк на раскопки, попить гарбатки, вернуться назад, там, ну, типа, просто танно, да, там, стопом, и гарбатку там приготуюць табе, як бы, да, все, малайчынка. Вось, а цяпер
Грошай, здаецца, хапала б, да, ну, там і на падарожжа нейкае, а Але ну, куды ты з'едзеш? на праца, да, на вот кого кого Паша пакінеш? пакінеш Еўраду? Паўпусты офіс. Ну, што праўда, мяне 1,5 тыдня амаль не было. Ездзіў у Рыгу. У Рыгу это былі курсы адукацыйныя. У Таксама па працы атрымліваецца. Будапешт сустрэцца з сябрамі, бо ў мяне ўсе сябры параз'язджаліся, нармальныя сябры. Адзін я застаўся тут у Беларусі. Ну, на кім усё все атрымаецца? кампашкі працуюць там, у Нямецчыне працуюць, у Брытаніі, у ЗША людзі, у Нідерландах, хто дзе прыбіўся, там уладкаваўся, да? То там і мы раз на паўгодзіка, на годзік вот выбіраемся сустрэцца, паглядзець адзін на аднаго хаця б, да? Ну, в прынцыпе, тут у Мінску засталося некалькі чалавек, і мы з імі сустракаемся ў Мінску вот радзей, чым на гэтых сустрэчах. Таму што праца, таму што няма часу на ўсё вот на гэта. А да таго я яшчэ быў у Берліне. Выйграла адкрыты чэмпіянат Берліна па што дзекалі. Стаў чэмпіёнам Берліна. Па шашках. Па што дзекалі. По-немецку. Як Штирліц быў чэмпіён Берліна. По-немецку мове. Што дзекалі? Па вялікім тэнісе. Так, па тэнісе. А я па Што дзекалі? Ну, я віншую, давайте павіншуем Павла з такім Вот цудоўным. так праходзіць маё лета. И на Рамштайне концерте ты не был? Не был. Не, Был Максі в кажа Германии. А он у Мюнхене быў канцэрт Рамштайна. Да он зараз были... тур па ўсіх гарадах. Ну ладно, не быў. У Германии я прастудзіўся. Вот чуеце голос. Вот улетку таксама. Як это можна прастудзіцца? Ну, такі, вот анамальныя гледачоў наших зараз прастужаны, падніміце руку. Напишите лепш у каментарах. У каментарах можна. Ну, я уяўляю себе зараз перед экранамі такія людзі руки попаднімалі. Я так завжди Мы роблю. вас не бачым. Мы вас не бачым, але... Але вось этот тэлекран, который... Як Орел, слухайте. Падглядае. Слушайте, я про себя, что мне, вот ты сказал, геофаковские тусовки, ну не совсем это были тусовки, это были практики и экспедиции. То было после первого курса. Мы выезжали на всем вядомую геостанцию Заходняя Бярезіна под Воложином. Это Все туды выезжаюць, да? 30, все курсы, ну я не ведаю, як зараз, а пасля нас біологи приезжают. И мы называем геостанции, а не биостанции. Ну, то и спаборство, чья это станция. Махач был на этой Не, отрымляется, яны приезжают, а нас у гэтыя ж автобусы загружаюць, і мы з'язджаем. Ну, так ёсць прастора для махача как раз на парковцы, на стаянцы аўтобусу. Ну так, я думаю, что яны такі больш сумна приезжаюць, а мы з'язджаем весёлые, хотя бывае наадварот. А на другім курсе мы таксама ездзілі на геастанцыю, але ўжо на 18 дзён. Але перад гэтым 10 дзён яшчэ была вандроўка па Беларусі. Вау. А гэта быў, я ездзіў на так званы ўсходні маршрут па Дняпры. Але ёсць яшчэ паўднёвы па Прыпяці і паўночны па Віцебскай вобласці, па Азёрнай. Дык это сэнс у тым, што ты перасоўваешся неяк на Аўтобусам. Плавательных сродках? Не, аўтобусам. Аўтобусам пачыналі мы са Шклова, потым Магілеў, потым Гомель, напэўна, Мазыр. Ну і плюс заязджалі там розныя гарады, Бабруйскі ўжо там. А якая мэта? Мэта, мы хадзілі на розныя, то бок вывучалі і эканоміка геаграфічныя розныя там прадпрыемствы хадзілі. І былі на розных прыродных там мясцовасцях. І рэкі, і, ну, карацей, комплексная такая практыка была. Ну, нормально. А пасля трэцяга курса, калі ўжо такая вытворчая практыка, я паехаў на Полесье. У меня было уже, што было звязана з тэмай майго дыплому. Як вы думаеце, якая была тэма? Вот вы б ніколі не падумалі. У якім годзе? 2000, гэта быў, практыка была 2012 год, дыплом абраняў 2014. Ну, про болоты, может, что-нибудь? 20 гадоў беларускай дзяржаўнасці. Навряд ці такое мало быть. Была практика, тема такая была, и диплом. Техногенная нагрузка на природные ландшафты Беростейского Полесья. Нормально. Серьезно. Я вот этими дедовскими методами по дореволюционных конспектах Миколая Константиновича Чартко, я не ведаю, он жывы там яшчэ, да? Такі стары беларускамоўны камуніст. Ему там под 80 гадоў, але беларускамоўны камуніст. І ён по нейкіх метадах трэба было паперкі нейкія ставіць, абсалютна ідыятызм, ну як мне зараз падаецца. Вывучаць эти ападкі, што там выпала, апала на эту паперку, потым узважваць
перад, пасля, все это выміраць па нейкіх формулах, крацежах. Але мы паездзілі па розных палескіх месцах, пачынаючы ад Лунінца, Маларыта, аграгарадок, як ты называўся? Аграгарадок Пракаповіча, дзе ён там жыў, пабудаваў там сабе аграгарадок, все там яго ведаюць, карацей, такія справы. Але самае цікавае было, што да гэтага, да практыкі, я быў у Вільні, адзначаў дзень народзіны свайго сябра, і вяртаючыся з Вільні, я тэлефаную свайму сябру, кажу, ну, калі выязджаем на практыку? А ён такі, так мы ўжо выехалі. Учора. І я вяртаюся ўначы, то бок яны паехалі праз Любань, потым у Лунінец, і я толькі нагнаў іх у Лунінцу уже на агродах клубнічных. На наступны дзень, так, адразу ноч у Менску правёўшы, паехаў на эту практыку. Ну вось, а не было б мабільных тэлефонаў, калі я вучыўся? Вообще б не ну, птушками, як у вас там было? Ну, не знаю, телеграф. Телеграф. Просто кричали. Кричали. Ну, ты где? Мы уже под Лунинцем. Вот так вот. Не, ну, ты не шкадуешь, что вот месяцы твоего жыцця пайшлі на такія рэчы? Слухай, ну, на першым курсе ввогуле было такое адчуванне, я не хацеў нікуды ехаць, куды, на якую практыку. Месяц там знаходзіцца, вы сур'ёзна, для мяне, лета, для гарадского чалавека, але насамрэч потым, я думаю, все, хто, як і я, скептычна да этого ставіліся, полюбілі такія станцыі, бо сапраўды там круто, ну, уяўляеце, цэлы месяц вы жывяце у намётах? Не ў намётах, у акадэміку, на першым паверсе хлопцы, на другім дзяўчаты, пад раніцу все мяняецца. Але асобна жыву. Асобна на другім паверсе. Ну, а секс быў? Канешне. Ну, у кагосьці быў. У кагосьці быў. По-любому. У меня тогда была дзяўчына. Это студэнцкае жыццё, як не мог не быць там. Ну, я тут Даша Белькевич была, я про літаратуру, она такая честная. Ёсць. Ну, все. Працуе над гэтым. Там, канешне, быў. Ну, конечно, адкуль... Галоўнае... Вот такі ўпэўнены. Галоўнае... Вот у меня, напрыклад, у піянерлагеры не было. Не можа быць. Ну, чаму не было? Ну, чаму? Потому что мне было 17 гадоў, я першы раз паехаў вважатым у піянерлагер. І што там... З 14 гадоў харасмент? Па-першае, такое слова тады не ведалі. Па-другое, там вважатыя ў асноўным былі, ну, з педуніверсітэта курса з 3-го іх пачынаюць адпраўляць. А я пасля першага. Ну, нормально. Там, конечно, досведчаныя девочки. Девочки, але яны глядзяць на мяне такого шкетика і типа лепш с физруком пойдем. Давайте я про гэта распаведу. У меня есть что про гэта распавесці. Я здалёк зайду, у мяне было 3 віды на лета гэта занятку. Гэта я на лецішчы быў у бабулі дзядулі, гэта я быў у піянерскім летніку, вось такім класічным. Піянер? Ты быў піянерам? Ну, як это называецца, піянерскі летнік, там, дзе вось ты быў вважаты. Ён называецца аздараўленчы. Окей, але яго все называлі па фармаце піянерскі. І яшчэ адзін летнік быў у мяне габрэйскага фармату. Я хадзіў у нядзельную школу габрэйскую, бо я з бабруйску, і гэта быў іншы летнік. І вось у маім дзяцінстве гэты 2 летнікі проста заўжды былі розныя. Я у піянерскім летніку вось гэта, про які вы кажаце, дзіцячым, нават часам плакаў, прасіў маму: мама, адпусці мяне дамоў, я хачу просто дома пабыць, або паехаць на габрэйскі, так, каб мяне забралі. А вось на габрэйскі летнік я вельмі стараўся трапіць, бо ў той час, гэта былі 2000-е гады, 3, 4, 5, там ужо былі мабільныя тэлефоны ў нашых вважатых. Там ужо мы маглі за тое, што нехта перамог у конкурсе, пазваніць гурту «Нестандартны варыянт». И это было только типа, вот, ты выиграл, можешь звонить ему. Это то же самое, что... можешь не звонить. Але все хотели. Все хотели. Это был прыз, да. А яны ведалі, што ім будуць тэлефонаваць? Напэўна, ведалі, бо там сябры былі вось вважатымі. Гэта вельмі круто. Затым вось про тое, што секса гэтак далей, таксама было, што я першы раз цалаваўся ў летніках габрэйскіх. І нават вважаты казаў: давай я табе дам ключик, і пойдзеш на самы верх, і там можаш цалавацца. Калі ў піянерскім летніку нельга, калі ласка, з дзяўчатамі не падыходзьце да іх, то вось у габрэйскім типа так, працуй. І нам можна было не засцілаць ложкі, нам можна было не спаць. Гэта было шыкоўна. Гэты час, ну, параўнаць гэтыя летнікі было неверагодна крута. Дыскатэкі, у прынцыпе, у вас, я думаю, былі ў вашых івентах. Я ездзіў на летнікі, калі
вось у дзяцінстве. У меня было две праблемы там. Это туалет, понятно. Потому что, ну, эта палка с дыркой, меня это не задовольняло. Чекай, откуль там была палка? Ну, так называется. Да, И дырка. отсутность ванны, конечно. Потому что, ну, ванны не было. А душ? Нейкі быў. Ну, некие... Ну, я думаю, у чым разница была? Чаму у піянерскім летніку нельга вот свабоду ўключыць такую, да, у опцыю, як опцыю, да, а у габрэйскім можна. А я- Адбор, разумееш, у чым справа? Адбор у летнік габрэйскі, відаць, быў? Быў. Да, Быў и адбор. брали нормальных людей, которые ўзровень культуры ўжо дазваляе Так. самому распараджацца, ну, то бок, дай у звычайным піянерскім летніку свабоду нейкую, да, не спаць уночы. И они за ночь там позабиваются одно Ну, в одного. принципе, так. Ну, реально просто, потому что человек не умее у свободу, да, и он, ну, пачынае адразу нейкія межы разумнага перакрочваць. А калі адбор ёсць, і людзі, ну, типа такія, як это, прадуманыя, габрэі ж прадуманыя. Ну, яшчэ сэнс у тым, што важатыя там праходзілі навучанне, менавіта вось вучылі іх, як рабіць там воркшопы, майстар-класы, вось гэты всякія дзвіжнікі, іх там навучалі, напэўна, у Ізраілі нават. І калі яны вярталіся, яны былі натхнёныя не проста зарабіць грошы, а вось натхніць гэтых новых маладых габрэяў і гэтак далей. Я сярод іх не габрэй быў. Вось, я думаю, з гэтага. І так бывала кожны раз, не ведаю, як у вас, у нас па вечарах важатыя сыходзілі, абсалютна іх не было. Тусовали. Настаў вольны час, але важатыя і тусаваліся, і планавалі наступны дзень. Як ўсё будзе адбывацца наступны дзень. Вядома, магчыма, на і пілі. Я думаю, так яно і было, але наступны дзень быў проста новы і ну, просто неверагодна круты. А вось у піянерскім ты думаеш, ну прачнешся, што будзе там, ну футбол Ну, пагуляем, зарадачка. ну зарадачка будзе. Дыскатэкі трэба дачакацца. Вось так мы чакалі. Да, дискотеки были у нас так само. А компьютерный клуб был у вас? Пионер-лагеры У- Радуга, У летниках? Веселка. Не. Не было. У нас был Камп'ютарны клуб. компьютерный клуб, да. Жесть, так ну, может, летник, ты просто весь час гуляешь. Кинотеатр, компьютерный клуб. Кинотеатр был, конечно. Театр так. Там кино крутится. Слухайте, я аднойчы стаў містерам летніка нават, я згадаў. Это жесть. Габрэйскага ці Нет, звычайнага? піянерскага. І сэнс у тым, што мне казалі, што ну ты лох, там, ну там завжди, типа, нейкая зайздрасць была, хаця мне здаецца, я выпадкова стаў. Адзін, дзе праваліўся, Конечно, это... выпадкова. Адзін, Паглядзіце на- адзін, дзе праваліўся, Кто-то был гэта... по-іншаму. Да, быў іншы. Адзін, дзе праваліўся, трэба было танчыць брейк-данс туды модна. І там я так себе танчыў. Подлога просто провалилась под Да. Олесем. И... Не, тады я быў іншы, мы ж кажам пра гэта. Я быў дрышчом. Ну, мы это все до чего. Конечно, летом ранее было... Я вот на археологичные раскопки ж ездил. О, Вот. Это як вообще там? было мега круто. А еще у меня была одна поездка вельми цікавая. У Мірскі замак, які тады рэстаўравалі, валанцёраў узялі, ну, смецці прыбіраць, да, і мы прыбіралі смецце, это быў космос просто. То бок ты ходзіш па Мірскім замку, прыбіраеш смецце, ходзіш туды-сюды, там, па вежах, па галерэях, па гэтых самых, па там адбудаваным гэтым, ну, палацавай частцы такой, вось. Ну, і у цябе ў галаве што? После школы Мирский замок. Вау, это ж типа, блин, 1500 там 40-й год. 56, да, 16-56, что-то там такое яго будавалі. І тут ты такі нормальненько чик-чик-чик-чик ходзіш туды-сюды. Вось. То бок круто, калі такія актыўнасці. Я спадзяюся, што беларускія бацькі яны не спыняюцца аддаваць сваіх дзяцей, ну, там, збагрываць іх на лета на такія актыўнасці, і што такія актыўнасці, ну, хаця ў Мірскім замку ўжо смецце ўсё прыбралі, ну, можа, ёсць яшчэ іншыя замкі. Ось раскопкі, на якія я ездзіў, гэта Полацкі археалагічны легіён, яны працягваюцца у іншым месцы. Белый регион? Не все выкопали? Археалагічны. Он такі, ты калі ведаеш археолагу, это, конечно, не белый легіён, потому что ты працуеш на зямлі, Там еще под ногами чёр- чернозем. там чёрный там чорны легіён. легіён, Так. да, ты это весь чорны. Пасля пайшоў на дзвіну, памыўся, уже, ну, нормальный такі. Ну, только что яшчэ сонейка тебя припекае, так ты уже не белый, конечно. А на гэта лето? Якія план? Вот Якія 2 планы? месяца. Працаваць, 2 месяца. вон. Працаваць? Ну, Ну, у нас есть у планах, рацидзібы мы уже запустили недавно зрабіць летні. Летник так само. Бо, шчыра кажучы, вось я ж не дарма сказаў пра гэтыя габрэйскія летнікі, бо яны Что у нас натхняюць... нешта ёсць Не-не-не, у арцидзібаўскім летніку нет, габрэйскім? не, абсолютно не, просто яны натхняюць да любові да традыцыі, да сваёй нацыянальнасці. І мне хочацца, каб нашы летнікі дзіцячыя, любыя, вось, не толькі які мы ладзім,
праяўлялі любоў да Беларусі. Каб прыязджалі людзі, пачыналі спяваць тры чарапахі. Як цікава, вось як Да. цікава. Не, просто Я, дарэчы, першы раз пачуў тры чарапахі ў піянерскім летніку. У піянерскім? Так. І мне хочацца, каб зараз дагэтуль так было, але каб было больш, каб праяўлялі любоў да гісторыі, на любым летніку. Каб людзі ехалі не проста, каб паслухаць LJ на дыскатэкі, а каб паспяваць беларускія Просто згадаў пра яшчэ адзін невялікі летнік літаратурны ў Каптарунах. Думаў расказаць пра яго ў афішы, але ён будзе яшчэ праз месяц, рана. Так не рана, можна ўжо зараз Рана. павесці. Мы ж распавядаем тэматычна. Тут тэматычна. Бо можна, летні можаш. карцідзе будзе Таксама не зараз. 29 Ліпеня, ліпеня па... першага жніўня. Літаратурны форум нават будзе ў А дзе Каптарунах. гэта будзе? 20 Сём. Каптаруны, это 27-28 ліпеня. Это хутар ці вёсачка, дзе жыве рэжысёр. Не, там жыве Клінаў, відаць. Ну, карці, нехта там... Віктор? Ну, не Віктор, Артур. Артур? Да. Вось, нехта там жыве, класны, і хто робіць вакол свайго вось гэта месца жыхарства, движняк. Вось, Круто. там будуць розныя А госці. летнік ёсць яшчэ на радзіме Васіля Быкова. Да, я правда не ведаю, прайшоў быў ён ці там. не. Быў? Быў там летась. Вось, ездзіў з лекцыяй пра культуру, і там мне спадабаліся вельмі хлопцы і дзяўчаты, які там былі, таму што яны задавалі пытанні. Я так адвык, што пытанні Бывает, задаваць. што Так, Мне, могуць задаваць я пытанні. это сам задаю звычайна, да? Вось, а ім там цікава было ўсё. А до нас на летнік приедзеш? Прачытаць лекцыю Што пра... там рабіць? Пра культуру пачытаць лекцыю? Прачытаць пра культуру лекцыю можна, дарэчы. А хто там у вас будзе? Мы. А секс? Секс, конечно. Для чаго? Як это нехто Табе ж не 17. у каментарах напісаў. да? У каментарах напісаў. Як это ВКонтакте Ну, было? типу, это Что летники того, как, типа, хлопцы хлопцы кадрей девчат. Да. Все, Ну, чувак нема жыццё там пракоцаў, ведае ўсё ўжо. Таму мы яго і не возьмем. Не возьмем, Да. правильно, не будзе такая мэта, да, каб... Браць там хлопцаў у вот нас это всё. мэты няма на летнік. Типа, нас хлопцаў хапае. Не, Але правда. насамрэч мы раім, каб хлопцы падаваліся, бо пакуль заявкі ідуць, і збольшага, праўда, дзяўчаты падаюцца. Мы хочам, каб і Ну это актыўныя чаму? хлопцы Таму што былі. дзяўчаты хочуць летам нармальна адпачыць. А Таму што хлопцы? дзяўчаты нешта зацікаўленыя, я не ведаю, нечым у нашай Окей. у Беларусі. Не, я это пытанне я задаю просто з варыянтамі адказаў, да? Не ведаю. Чаму дзяўчаты хлопцы такія заўсёды рэальна- больш актыўны, чым Так, хлопцы? чаму? Ну, это ў любых справах, мне здаецца. Ну, калі вы пабачыце, ну, умоўна кажучы, куды ідуць на нейкія кастынгі, па-першае, больш за ўсё ідзе дзяўчат. На нейкія падаюцца на нейкі праграмы, больш за ўсё дзяўчат, мне здаецца. Хлопцам, мне Бо здаецца... больш абыякавыя хлопцы, да? Так, я думаю. Мгм. Абыякавыя. Ці яны працуюць все? А можа От быць. Або лета, якова і і на працуюць. хлопцах усё трымаецца. На будоўлі, еўрапейскія на гульні, працах. строят ряд БРСМ. Мы працягваем наш падкаст афішай імпрэзаў і ну я пачну са сваёй імпрэзы, на якую Давай, я бы куды пайшоў. пойдзеш? А пойдзеш? Ну, вось планую пайсці. Мгм. Фестывальная зона еўрагульняў. І файна, што там будуць выступаць крутыя беларускія гурты, такія як Акута, БН, нестандартны варыянт, пра які мы ўзгадвалі. Нізкіс. Нізкіс, Дай дарогу, приедзе Легалайс, ужо выступіў ЛСП. Ну, то бок, я думаю, гэта такая аддушына ў гэтых еўрагульнях, пайсці адпачыць, патанчыць, адарвацца. Ну, клішыраваць на чэмпіянаце свету хакейным мне не вельмі спадабалася тое, што там Самае адбывалася. цікавае, што няма такіх вось, што будзе выступаць Афанасьеўна, Дарафеевна, все эти Бок моладзевы эстрадныя рэпертуар такія. А падабралі. тут, ну, альтэрнатыўныя, Ну, гэта рокавыя, добра. рэпавыя. Ну, от такі дай гурты. дарогу вось як. Дай кажу, дарогу, да, Нера то есть. Дзюбель. Дай дарогу. Таксама. А я бы схадзіў, я не ведаю, ці атрымаецца, але я бы схадзіў, паслухаў на супербесы, якія 28 выступяць. Яны яшчэ жывыя, Жывыя. Апошні раз чуў пра іх што-небудзь. Выступяць у Меламанах, у новай, дарэчы, Вось. пляцоўцы, якую Варта стартаваць. схадзіць і паглядзець, што за пляцоўка. Я вось плееры іх слухаю, але на канцэрце ні в адной разу не быў. Ну, то для хіпстараў. Для хіпст... Ну, окей, для хіпстараў. Вось, Ну, я для бы такіх вельмі манерных моцна хіпстараў. был бы, хацеў бы схадзіць, пасумаваць. Не, супербесы нармальны гурт, канешне, у прынцыпе. Каціруем. Адзін з нешматлікіх гуртоў, якія апошнім часам прэтэндуюць, ну, на тое, каб усё ж такі ўвасабляць. Але бач, беларускую вот эстраду. пошло. На Молчат дома, статус-концертам. ці дома, супербесы.
Старенькі гурт. Нюрнберг граюць у такім прыкладна адным стылі. Бок ёсць типа такі рэнесанс. Рэнесанс, постпанка. Была дзірка нейкі час. У сэрцы. У беларускага меламана. Да. Вось, а цяпер з'явіліся гурты такія. А як бы той жанр іх... Закос под Joy Division, я не ведаю. Минималистичный минорный постпанк. А они сами так себе это закос под Joy Division. Конечно. Походу. Только Joy Ну и Division под Цоя. были давно. Joy Division. И Цой был давно. А Супербэнд... Цой, а вось Цой живы. То бок все гэтыя хлопцы Цой, Joy Division вынайшлі такі жанр, які не памірае. Пакуль, прынамсі. Пакуль не памерлі ўсе яго прыхільнікі. А я вось вам распавяду пра такую імпрэзу 25 чэрвеня у кавярні «Грай». Ну, такая вялікая кавярня на вуліцы Інтэрнацыянальнай. Адбудзецца літаратурна-музычная імпрэза, прысвечаная выхаду 100-го нумара часопіса «Дзеяслоў». Часопіс «Дзеяслоў». Так. Это реально такая падзея была. Все ў ім друкаваліся. Я друкаваўся, можа, у якім-небудзь 35-м нумары ў рубрыцы «Дебют». Там всіх дебют. Вось, мяне таксама было крыху. Вось, ну, а цяпер 100-й нумар. Эпічны. Я вот не ведаю, Дзеяслоў збіраецца пасля 100-го нумара, типа, як Белсат Music Live пасля 100-й праграмы. Хоп, і загарнулі ўсё. У праграме літаратары, прэзентацыя нумара, віктарыны, конкурсы, забаўкі, цікавосткі, прызы. Весёлая тамада, конкурс интересный. Ну, натуральна, можна будзе набыць часопісы. Прычым як свеженькія, так і там архіўныя рарытэтныя і гурт «Палац». Што таксама неблага. Палац. Давно не выступалі, по-моему. І вельмі неблага. Вось. І вольны ўваход. Жанр палаца. Уваход вольны, жанр палаца апісваецца звычайна словамі фолк-мадэрн. Вось што таксама цікава. Я думаю, што будзе неблага. Сябры, на гэтым усё. Сённяшні падкаст быў эксперыментальным. 14-м. Эксперыментальны падкаст. Вось, з вами былі Павел Свердлоў, Алексей Снег. Пішыце галоўную ў каментарах, як вам спадабаўся ці не гэты выпуск. І таксама падтрымлівайце падкаст на Мола-Мола. Хто даслухаў да гэтага месца, ужо зрабілі шмат і засталося зусім крыху. Перайсці па спасылцы з апісання і падтрымаць невялікай колькасцю рублёў. Ці вялікай колькасцю рублёў. Як хто можа сабе дазволіць. Всім пакуль. Пакеда.